Припинок. Паўднёвы гарадок. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 9. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – мікрараён Паўднёвы. Припинок. Мікрараён Паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Санта 54. Припинок. Санта 54. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – 4 форт. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. 4 форт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Кальцавая. Припинок. Кальцавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Прыгарадная. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. Прыгарадная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Калесніка. Припинок. Калесніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Санта 53. Припинок. Санта 53. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Махновіча. Припинок. Махновіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Гасцініца Беларусь. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок. Гасцініца Беларусь. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Праспект Машэрава. Праспект Машэрава названы ў гонар героя Савецкага Саюза Пятра Міроновіча Машэрава. Гэтае званне яму прысвоена ў 1944 годзе. Пётр Міроновіч – адзін з арганізатараў і кіраўнікоў камуністычнага падполля і партызанскага руху ў Беларусі ў гады Вялікай Айчыннай вайны. З 1955 па 1959 гады жыў і працаваў у Брэсце. Пётр Міроновіч Машэраў – партыйны і дзяржаўны дзеяч. У 1978 годзе яму было прысвоена званне Героя сацыялістычнай працы. Припинок. Праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – ЦУМ. Припинок. ЦУМ. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Леніна. Какие классные обои! Фиеста Вива. Карьерная 12. Какая плиточка у нас? Фиеста Вива. Карьерная 12. А ламинат, линолеум. Фиеста Вива. Карьерная 12. Наш желтый вход. Фиеста Вива. Карьерная 12.
Хотите модные светильники? Фиеста Вива, карьерная 12. Хотите двери стильные? Фиеста Вива, карьерная 12. Если вам нужны карнизы, шторы, жалюзи, Фиеста Вива, карьерная 12. На желтый вход. Фиеста Вива, карьерная 12. Припинок. Ленина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – сквер Іконнікова. Припинок. Сквер Іконнікова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – площа Леніна. Припинок. Площа Ленина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – парк 1 мая. Припинок. Парк 1 мая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – мостовая. Припинок. Мостовая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Матросова. Припинок. Матросова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Льотная. Припинок. Льотная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Акимочкіна. Вуліца Акімачкіна названа ў гонар начальніка штаба 98-га аддзельнага супрацьтанкавага артылерыйскага дывізіёна, кіраўніка абароны ўсходніх валоў Брэсцкай крэпасці, лейтенанта Івана Філіпавіча Акімачкіна, расстраляны фашыстамі ў ліпені 1941 года. Припинок. Акимочкіна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Речицьке. Припинок. Речицьке. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – школа. Припинок. Школа. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Агротранс. Припинок. Агротранс. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – база Рибгандель. Припинок. База Рибгандель. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – м'ясокомбінат. Канцевы припинок. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. М'ясокомбінат. Канцевы припинок. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.